А вы задумываліся, ці ёсць у сусвеце Бондыяны якая-небудзь сувязь з Беларусю? Беларусь ніколі не была галоўнай лакацыяй у фільмах пра агента 007. Бонд не ганяў па Мінску, не сустракаў агентаў у Гродні і не хаваўся з чарговай прыгажуняй у віцебскіх лясах. Калі паглядзець шырэй на раннія экранізацыі эпізадычных акцёраў і гульнявыя спін-оффы, беларускі след у Бондыяне ўсё ж ёсць. Мяне зовут Наста. Гэта палатно расказваю вам, як Беларусь звязаная з Бондам, Джеймсом Бондам. Гродзенскі акцёр, які згуляў ролю злачынцы ў галівудскай адаптацыі. Адна з самых цікавых беларускіх старонак у гісторыі Бондыяны звязаная з акцёрам Куртам Кетчам. Ён яшчэ вядомы пад імем Ісер Кац. Кац нарадзіўся ў Гродні напрыканцы 19 стагоддзя. Ісер Кац зрабіў кар'еру ў еўрапейскім і амерыканскім кіно. Пасля прыходу нацыстаў да ўлады ў Германіі Ісер Кац пераехаў у Польшчу, а пазней у Злучаныя Штаты Амерыкі. У 1954 годзе Кац трапіў у гісторыю Бондыяны. Ён згуляў ролю Золтана ў тэлеверсіі «Казино Рояль». Цікава, што фільм не выйшаў у рамках афіцыйнай кінафраншызы, але менавіта гэта стужка лічыцца першай экранізацыяй гісторыі пра Джеймса Бонда, яшчэ да таго, як Шон Коннеры стаў галоўным тварам агента 007 у 1962 годзе. Злачынец з Мінска з мабільнай гульні. Беларусь з'яўляецца ў Бондыяне не толькі праз кінематограф. Ёсць цікавы выпадак з мабільнай гульні James Bond World of Espionage, якая выйшла ў 2015 годзе. У гульні быў персанаж Михаил Молатаў, расійскі аператыўнік. У яго дасье месцам нараджэння пазначаны Мінск. Гэты персанаж не з'яўляецца кананічным, а хутчэй дробная дэталь з відэагульні. Але для тых, хто шукае беларускія згадкі ў сусвеце 007, яна важная. Мінск усё ж з'яўляецца ў Бондыяне, хай сабе і ў мабільнай гульні. Акцёр другога плана з фільмаў з Дэніэлам Крэйгам. Другі ўжо сучасны кінапрыклад акцёр Дзяніс Харошка. У яго фільмаграфіі ёсць роля ў апошнім фільме з Дэніэлам Крэйгам у ролі Бонда. Харошка згуляў агента Спектр. Ён з'яўляецца ў адной з самых крывавых сцэн фільма. У інтэрв'ю для Харты Харошка расказваў, што сцэну з яго ўдзелам здымалі 5 дзён, бо было шмат грыму, які перашкаджаў у перапынках нават перакусіць. У асноўным Дзяніс Харошка здымаецца ў кіно ў даволі вузкім амплуа, шпіёнаў і мафіёзі. У кінапраектах прадзюсары шукаюць герояў з адпаведным акцэнтам і ўсходняй еўрапейскай знешнасцю. Таму у выпадку з фільмамі пра Бонда роля Харошкі як агента Спектр добра ўпісалася ў набор заходніх экранных стэрэатыпаў. Беларусь у Бондыяне не мае свайго вялікага сюжэта, галоўнага злыдня або асобнай місіі Джеймса Бонда у Мінску. Але калі прыглядзецца, беларускія сляды ўсё ж знаходзяцца і часам вельмі ў нечаканых месцах. Гэтыя прыклады дробныя, але паказальныя. Яны нагадваюць, што беларуская гісторыя ў сусветнай поп-культуры часта існуе не ў цэнтры кадра, а на яго краі. У эпізадычных ролях, кароткіх згадках, выпадковых біяграфіях і ўсходнееўрапейскіх вобразах, якія заходняе кіно выкарыстоўвае зноў і зноў. І менавіта таму такія дэталі варта заўважаць. Праз іх Беларусь таксама становіцца часткай вялікіх культурных міфаў, нават міфа пра агента 007. Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова падпісвайцеся на нас, расказвайце сябрам, стаўце падабайкі і пішыце ў каментарыях. Далей яшчэ цікавей.